Вельми рады ўсіх бачыць, чуць паэзію і класічную, і сучасную, і нават братнюю Украіны. Вельмі прыемна. Дякую. І калі я выбіраў верш, думаю, каго з класікаў выбраць, я подумал не выбирать никого, а разноставить программу вершами, которые написал сам. Ось. І, пробачте, Карина, выбрал не самые свои моцные верши, але только с той надеей, что это наш не опошний вечер, когда мы зберемся, как зачитать верши, поглядать фильмы, або попросту поразмовлять, собраться, попить каву. Бо головне, коли люди разом нечто робять і не дочиняються поміж собою. Тоді ми відчуваємо цю єдність. І перший мой вірш присвячається моїм сябрам, яких тут нема, так і вірш називається «Тим, хто мене поруч», тих, хто не може не виїхати з Білорусі, або гвалтовно фізично, або гвалтовно підписав на папірку, що все, нікуди ви не дінетесь, сидите за нашим железним занавесом. Тим, хто не поруч. Вас тут няма, мяне няма дзе вы. Спадзяюсь, гэта не здарма. Альбо навошта ўсё тады? Каб на пытанне адказаць, глянем у мінулыя часы. Памяць зможа паказаць тое, чым займались вы. Не раз на святах мы спаткались, ды звычайна собирались. Па поўнай адрывались, ды звычайна некалі смеялись. Але бывалі розныя здарэнні, абражались некалі на нешта, бывалі злыя сутыкненні, але справа гэта не верш. Усё ж у цяжкасцях яднались, адзін другому дапамогу, разам з іншымі змагались, свой гонар паказаўшы Богу. Бачыце, колькі розных успамінаў, яны як рэчы ў шляху. Чым больш, тым цяжэй ісці, але чым больш, тым вышэй зайдзеш у гару.